Наста Кудасава. Але ўрэшце ўсё ўціснецца ў простае, неяк жыла. Спавядалася дрэвам, хандру адганяла тундрай, ды за кожным празорыла ззянне і два крыла. Пра такіх яшчэ кажуць зазвычай: не ўмела быць мудрай і не ўмела ні поспехаў мець, не аплошваць пазык, не насіць ганарліва сваё касабокае цела, але чуць у адчаі жніва маналог страказы, але ў прыгаршчах адаграваць дождж асенні умела. І як лісце пяе, і як льецца ў палёце вясла тая ж праўда, што вечна адкрытая сэрцам дзіцячым, разумела заўсёды, таму і жыла, як магла, бо любіла любіць больш за ўсё і не ўмела іначай.